Каменскім добрамыслінскім завулку каля новага корпусу ГУС стаіць бронзавы міліцыянер у савецкай форме. Гэта чарговы экспанат у калекцыі сілавога металалому рэжыму. Побач сучасны міліцыянт у дварэ Акадэміі МУЗ і знакаміты царскі гарадавы на гарадскім бале. Ідэалагічны вінегрэт падобных помнікаў уражвае. Пакуль улады змагаюцца з буржуазнаю мінуўшчынаю, міліцыя пяшчотна ахоўвае помнік служку расійскага імператара. Менавіта гэты гарадавы ў 2018 годзе пачаў лукашэнкаўскі тренд пакаянных відэа. Тады падлетка прымусілі прасіць прабачэння перад гэтым металам. Грамадства адказала флэшмобам. Памятнік «Прасці». А петыцыя за яго знос сабрала больш за 1500 подпісаў. Вынік ніякі. У чэрвені 2025 года сайт Petitions.by улады прызналі экстрэмісцкім фармаваннем, а гарадавы стаіць далей, як знак таго, што сілавікі прысвоілі сабе цэлую краіну. Калі на сілавікоў не хапае фантазіі, уключаецца рэжым агратрэш. Краіну актыўна засяляюць альтэрнатыўнымі сімваламі. Некалькі гадоў у рэгіёнах стаяць помнікі бульбе, у Дзешчанцы і Бортніках, а ў Жлобіне манументальная сасіска. Самае смешнае, што помнікі бульбе і мясу ў краіне ёсць, а вось з самімі прадуктамі ў крамах перыядычна здараецца дэфіцыт. На гэтым фоне ідэя Лукашэнкі паставіць бронзавую карову проста ў палацы незалежнасці і збудаваць манумент Сі Цзіньпіну каля новага стадыёну выглядаюць ужо не як абсурд, а як лагічны фінал дыктатарскай эстэтыкі. Ох, я вот прямо адчуваю, як наши каментатары абудзіліся, таму што сапраўды ёсць што меркаваць, ёсць. На сувязі з нашай студыі Алексей Ластоўскі, дырэктар Беларускага інстытуту публічнай гісторыі. Добрый день, спадар Алексей. Вы чуеце нас? Добрый день усім. Да, вы разам з калегамі даследавалі, што і каго ушаноўваюць помнікамі ў беларускіх гарадах. Давайте паглядзім, якую гісторыю яны распавядаюць пра Беларусі, што ў гэтай гісторыі застанецца ад эпохі Лукашэнкі. Вось у нас уже быў толькі што сюжэт, дзе мы паспрабавалі трошачкі падсумаваць, але, Алексей, раскажыце з пункту гледжання прафесійных гісторыкаў, як выглядае гэтая мапа помнікаў Беларусі? Где-то там Ленин, где-то еще нехто. Так, это даследаванне праводзілася інстытутом палітычная сфера, і была ідэя прааналізаваць, якія помнікі захоўваюцца, якія помнікі ставяцца у розных гарадах на тэрыторыі Беларусі, і пра што это сведчыць, які вобраз гісторыі, ну і агулам такі канон культурны хоча стварыць сучасная беларуская дзяржава. Ну і відавочна некалькі тэндэнцый. Па-першае, што ў значнай ступені захоўваецца савецкі пласт, ну вельмі мала помнікаў зносіцца, перайначваецца, і вось гэты пласт фактычна застаецца нязменным і базавым. Але калі мы кажам ужо пра помнікі, які ставіць сучасная беларуская ўлада, то гэта ў першую чаргу помнікі, які датычныя да найноўшай гісторыі 20-го стагоддзя, і дзе дамінантная тэма па-ранейшаму Вялікая Адчынная вайна, але трэба сказаць, што яна падаецца ў такім мілітарысцкім ключы, дзе ўласна прадстаўляюцца нейкія подзвігі і вельмі мала памяці надаецца памяці ахвяр, хаця зноў жа бачна, што можа быць будуць істотныя змены ў сувязі з пашырэннем этой канцэпцыі генацыду беларускага народу. І агулам вось тэма мілітарызацыі яна адчувальная, так? То есть у недавно сюжэце мы бачылі помнік гарадавому, і гэта як бы таксама такая дамінанта, калі вось сілавыя структуры імкнуцца максімальна запоўніць такі вот культурны ландшафт сваімі знакамі. Але чаму участковаму? Чаму этому гарадавому? Хай бы поставілі помнік участковаму. Ну, сапраўды, на іх плечах столькі ўсяго. Але вось бо гэта яшчэ і каланіяльная сутнасць, разумееш, таго, што адбываецца. Алексей, ну вось мы разумеем... Гэта ж звязана з гісторыяй, так? То есть, гэта зноў жа стварэнне такой некай доўгай гісторыі, все любяць, каб у іх была такая нейкая доўгая генеалогія, у тым ліку нават і сілавікі. Ну, я думаю, што у пэўных рэчах капаць далёка, можа, і не варта, але я хацела б звярнуць увагу і на яшчэ адну тэндэнцыю, бо за час панавання Лукашэнкі не толькі будаваліся помнікі, але і знішчаліся многія манументы, а менавіта помнікі паўстанцам, мемарыяльныя дошкі, у тым ліку Беларускай Народнай Рэспубліцы. Мы все шмат абмяркоўвалі, як знік помнік Ларысы Геніуш. Ахавальны салдат арміі краёвай. У тым ліку, калі вось падсумаваць гэта, што спрабуе прыбраць з гэтай гісторыі памяці рэжым, што спрабуе схаваць ад нас?
Ну, я думаю, что самый таки центральный аспект – это разнастайнасць памяти про другую сусветную войну, паколькі ідзе спроба стварыць такі монументальны наратыў, які папросту стварае такую аднолькавую аднатыпную картинку, дзе все падаецца ў чорна-белым ключы. Ёсць героі савецкай арміі, ну і ёсць як бы нацысты і калабаранты, якія з'яўляюцца ворагамі. А все іншыя сюжэты, якія разбіраюць гэту аднатыпнасць, тому што ёсць лакальныя варыянты памяці, асабліва, напрыклад, калі мы кажам пра заходнюю Беларусь, дзе, напрыклад, мясцовае насельніцтва брала удзел у арміі краёвай, яны ставілі помнікі, ну, сваім навяскоўцам, якія вот ваявалі з нацыстамі. Але гэта не потрапляе вось у тую аднатыпную картинку, якую хочуць зрабіць. Ці, мовна кажучы, досвед тых людзей, якія прайшлі праз вайну, але па іншаму сцэнарыю, не так, як было патрэбна, так? То есть у партызанах ці у шэрагах савецкай арміі. І зноў жа, у сучаснай Беларусі для такога досведу ну, няма месца. І таму гэты типы досведу, іх ушанавання тых людзей, яны разбураюцца і знікаюць. Алексей, ну але ж все-таки задолго до Лукашенки з'явіўся такі самы папулярны быццам быў Беларусі персонаж ці доўгажыхар беларускіх. Прошу, я про Ленина. Гэтых балваноў панаставлялі па ўсёй Беларусі. Іх столькі шмат. Яны, ну, как бы, навошта яны стаяць, гэта Ленин, што яны перадаюць, што яны... И у нас видео, кажется, не, але это не только в Беларуси, это была агульнасоветская практика, так? Потому что Ленин лічыўся заснавальнікам советской державы, заснавальнікам камуністычнай партии, и это фактично ну, позначало вось тое, что эти территории яны з'яўляюцца неад'емнай часткай советской державы. Алексей, ну, и аккурат про Ленина у нас есть невялічкі сюжет, давайте поглядим и да, яшчэ далей абмяркуем. Добра. Канон патрабуе бачыць Леніна пры гальштуку, камізэльцы і з фірмовай бародкай. Але ў Менску, каля гімназіі нумар 75, стаіць Володя Ульяну узору лета 1887 года. Ён сядзіць у расшпіленай кашулі без ніякай расліннасці на твары і з рамантычнымі кучарамі на галаве. Калі не ведаць загадзя, пазнаць у гэтым хіпстары 19 стагоддзя правадыра рэвалюцыі практычна немагчыма. Садоўніцкае таварыства Лучоса пад Віцебскам – гэта абсалютна эксклюзіў і народная творчасць. Мясцовы скульптар-аматар зляпіў бетоннага Іліча, які звыклым жэстам паказвае дачнікам шлях у светлую будучыню. Але каля яго ног на пастаменце сядзіць звычайны бетонны кот. Аўтар проста ляпіў фігуру дзяўчыны з катом, а потым вырашыў сумясціць ката з правадыром. Бо Леніна з катом нідзе больш няма. Па савецкіх стандартах, калі скульптар ляпіў Леніна ў поўны рост, кепка павінна была быць у руцэ альбо ў кішэні. Галава правадыра мела быць адкрытай. У горадні ж стаіць рэдкі 11-метровы экземпляр, дзе Іліч апрануты ў кепку прама на галаву. Праз гэта ў БССР хадзіў папулярны жар, што ў горадне проста халадней, чым у астатняй Беларусі. Вось таму і вырашылі уцяпліць Леніна. У Салігорску да манументалізму падышлі з суровай шахцёрскай лаканічнасцю. Гэты помнік сапраўдны трыумф нізкапаліганальнай графікі савецкага бруталізму, які з'явіўся задоўга да папулярнасці кампутарных гульняў з кубічным дызайнам. Скульптар вырашыў цалкам адмовіцца ад класічных жэстаў, кепак і паліто. Навошта правадыру сусветнага пралетарыяту рукі ці ногі, калі ёсць суровы позірк і непахісная воля? А ў Іванова-Берасцейскай вобласці ёсць самы маштабны і экалагічны помнік. У 1960-х мясцовы ляснічы вырашыў ушанаваць правадыра натуральным чынам. Ён высадзіў больш за 12 000 саджанцаў бяроз сярод вечназялёнага хваёвага лесу на плошчу 25 гектараў. Восенню бярозы жоўкнуць, зімой чарнеюць, і з самалёта альбо нават з космасу выразна чытаецца гіганцкае слова «Ленін». Алексей, спадзяюся, што мы пазабавілі вас вось гэтай падборкай самых цікавых альбо недарэчных помнікаў Леніну. Дарэчы, наша краіна – гэта рэкардсмен па колькасці помнікаў Леніну, больш за 400 іх у Беларусі. Што з гэтым не так з пункту гледжання сучаснай гісторыі і што рабіць з гэтымі Ленінамі прапануе Беларускі інстытут публічнай гісторыі? Так, помнікі Леніну – гэта прыкмета савецкай эпохі, а мы ўжо з 91-го года жывем в незалежнай Беларусі. І зусім на іншым ключы надо падаваць сваю ўласную гісторыю.
Але ми бачимо, що сучасні влади вони спробують з одного боку показати такий позитивний досвід совєтської епохи, і тому те, що то залишилося, ну, не чіпають, коли ми кажемо про помніки, ці назви вулиців. Але з іншого боку, сама постать Леніна з його там ідеями сусвітної революції, диктатури пролетаріату, вона вже не з'являється релевантною для сучасних білоруських владів. Ми бачимо випадки, що навіть зносяться помніки, які розбираються, і вони вже нікому не цікаві, вони не потрібні, і про їх попросту забувають. Уже мало І мені здається, що з дітей, Леніана наприклад, це хто просто Ленін такий такий. напиток, який по інерції тягнеться. Да. Вот. А что с ними робить, я думаю, что найлепше... Да, Криловська. Обучайся. Кажите, что з ними робити? Что робить, я думаю, найлепший был бы вариант это створить такий скансен помников, где собрать меморіали советской эпохи, які уже не являются релевантными для белорусских историй, які не мають локальної прив'язки. І ось ми можемо там якби заховувати цей пласт історії, не знищати, а попросту його вивчати у однослово створеному місці. Составить їх на лінію Сталіна. Адмысловым резерваце. До речі, наші ж гледачі так само писали про такий варіант. Ён надає і певну павагу гэтай гісторыі, якая все ж таки была часткай нашай гісторыі, але зараз выразна паказвае про тое таксама, што гэта ўжо гісторыя, а не наша сучаснасць. Алексей, апошняе пытанне. Вось асабіста вы на што і на які помнік замянілі бы самы раздражняючы помнік Леніну на вашай роднай Віцебшчыне? Ну, я все ж таки з Пастаўшчыны, гэта гістарычная Віленшчына. Мы ніколі не любім, калі нас называюць Віцебшчынай. Прапасьце, калі ласка. Мы, атрымліваецца, мы з Алексеем землякі, тому што і Венец, і Паставы, гэта Віленскае воеводство, так было, здаецца? Ці не? Так. Це завжди було постави орієнтоване історично на Ну, Вільню. і чого Але у нас, бракує Паставах? власне, у поставах стоять помніки Антонію Тайзенгаузу, якби заснувальнику ось гэта барочного центру Поставу, який був фігурою, ну, оригінального зроўню, нават не паставская гісторыя, а гісторыя Великого княства Літоўскага на апошняй стадыі. І ёсць помнік і Константину Тайзенгаузу, якби вядому орнітологу. Тому у нас якби все в плані помнікаў добра. Можа быць, калісьці у нейкай дзіўнай будучыні будзе помнік Пілсудскаму, тому што і Пілсудскі свой час правёў час у Паставах, там хаваўся. Ну, і з Паставамі звязана гісторыя там многіх знаковых постатей. Там бывалі і Маннергейм, і гетман Скарапатскі, і Будённы. Все стваральнікі дзяржаў Усходняй Еўропы пасля Першай световой вайны, яны прайшлі праз кавалерыйскую школу ў Паставах. Так што нейкім чынам это таксама трэба будзе ўшанаваць. Дякую велізарне, Алексей.